Каляднай джазавай імпрэзай парадавала ратуша магілёўцаў у заснежаны нядзельны вечар. Навагоднія і калядныя святы – гэта час чараўніцтва для ўсіх пакаленняў. На цёплым канцэрце маленькае цуда сапраўды здзейснілася. То, что мы сегодня услышали, создает волшебство, создает радость, ну и приятную встречу Нового года. Люди сидели такие, знаете, вот именно в ожидании чего-то светлого и хорошего. Очень приятно на душе. Я вот думаю, сейчас выйдем. Мы не сразу пойдем домой, погуляем, потому что действительно замечательное настроение, хочется его продлить на все праздники. Год таму ў ратушы адрадзілася традыцыя музычнага салона. За гэты час ва ўтульнай зале ўжо адбыліся канцэрты сярэднявечнай і класічнай музыкі. Гараджане слухалі оперныя творы і харавыя спевы. Напярэдадні Новага года музей прапанаваў паслухаць джаз. Малады мінскі бэнд «Джусі Джаз» разам са спявачкай Маргарытай Ляўчук радавалі слых магілёўцаў. Магілёў – гэта першы горад, у які мы гэту праграму прывезлі. На сённяшнім канцэрце будзе гучаць джазавая музыка, джазавыя стандарты, навагоднія і калядныя песні, але ў такой джазавай апрацоўцы. Мы яшчэ сёння будзем анансаваць і прэзентаваць некалькі песен, у якіх вельмі выдатна спалучаецца акадэмічны і класічны жанр, а таксама джазавы. Амаль 2 гадзіны ў ратушы гучалі сусветныя калядныя хіты. У свой час іх выконвалі такія зоркі, як Фрэнк Сінатра, Мерлін Монро, Элла Фіцджеральд. Перад пачаткам кожнай песні вядучы распавядаў цікавыя факты з гісторыі яе стварэння альбо байкі з біяграфіяй выканаўцы. Да таго ж, у новым джазавым увасабленні прагучалі творы Гершвіна і Агінскага. У гледачоў была унікальная магчымасць паслухаць беларускую каляду ў новай апрацоўцы альбо завіруху ў стылі босанова. Квінсістэнцыя розных музычных жанраў на выхадзе дала цудоўную рэакцыю. Джаз на каляды зацікавіў и порадовал слухачоў. Люблю джаз, но я считала, что здесь будет только классика. Вот замечательно, что есть синтез классики и старинной музыки, нашей белорусской музыки. Поэтому, мне кажется, направление замечательное, и оно имеет развитие. Гадавая праца салона ў ратушы показала, што канцэрты падобнага кшталту вельмі даспадобы магілёўцам, а таму чакаем наступных музычных сюрпрызаў. Сачыце за афішамі.